На 85-годзе Вялікай Айчыннай вайны і Берасцейская крэпасць невыпадкова былі абранымі як такі пункт візіту і дата візіту. А як расійская праваслаўная царква звязвае рэлігійныя сэнсы і вось савецкую гістарычна-ваенную спадчыну? Ну, зараз ўсё фактычна расійская праваслаўная царква ператварылася, ось маскоўскі патрыярхат ператварыўся такую прапагандысцкую такую прыладу для Кремля, так што гэта нічога такого дзіўнага няма. Прапаганда рускага свету ідзе, і гэты кантэкст, уся гэтым кантэксце робіцца. Отец Александр, але Берасце гэта заходні горад Беларусі, дзе кампактна жывуць розныя канфесіі, розныя вернікі, і візіт Кірыла ён мае прадэманстраваць што? Што вось, напрыклад, заходняя Беларусь гэта таксама зона ўплыву расійскай праваслаўнай царквы. Ну, такая нагода ёсць, ведаеце, тут калі так трэба зрабіць, вось тут кожны год нешта значыць для Расіі ў плане вайны з Украінай і з Захадам. І вось такой Брэст, гэта якраз сімвалічны такі горад, які стаіць якраз на межы, за ім, так сказаць, ворагі. Якраз гэта Брэст, гэта крэпасць, якая стаіць, крэпасць рускага свету. Вось такое ўсё, гэта наварачваецца такая прапаганда. Ну, в Берасці будзе прымаць патрыярха, які пад санкцыямі знаходзіцца шмат у якіх краінах за падтрымку расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Таксама менавіта пры Кірыле гэтая вайна стала называцца свяшчэннай. Ну і таксама памятаем, што ён заклікаў салдат, жаўнераў не баяцца смерці на гэтай вайне. І тут Кірыла прыязджае да нас у Берасці, ці не баіцеся звязваць з нейкімі небяспечнымі сігналамі для грамадства гэтую паездку? Нічого тут такого небяспечнасці тут ніякой няма. Просто Кірыл, як і Расія, у прынцыпе, разглядаюць Беларусь як частку рускага свету, і можа якраз і нагода напомніць і Лукашэнкі, хто ён, што ён, на якім месцы. Вось, і гэта в гэтым плане. Зрэшты, такі варыянт акурат у нашым апытанні ёсць. Айцец Александр, яшчэ адзін з варыянтаў у нашым апытанні пра тое, што, магчыма, Лукашенка можа быць такім звязным для магчымай сустрэчы з папам рымскім, і Кірыл акурат можа, в прынцыпе, падчас гэтага візіту абмяркоўваць такое спатканне, напрыклад, на нейтральнай тэрыторыі, на тэрыторыі Беларусі, дзе, вядома, вельмі шмат і каталікоў у тым ліку? Ну, я думаю, что это не связано никак с католиками. И то, что Лукашенко там пытается нечто робить с Ватиканом, это его такая автономная такая цікавость. Я думаю, что Кремль не зацікавлены у контактах с Ватиканом. Гэта менавіта Лукашенко. Ён, як заўсёды, трошку пытаецца сядзець на двух стулах і паварочваецца то на ўсход, то на захад. Ось, конечно, ўсход ён нікуды не дзенецца з усхода, як традыцыйна ён робіць, але ж ён робіць нейкія такія знакі і на захад, каб зараз яму везе, так сказаць, што шансуе, што Амерыка на яго звярнула ўвагу. Пастор Грэем прыязджаў не так даўно ў Беларусь. А патрыярх Кірыл да гэтага не мае ніякага дачынення. Гэта ён, патрыярх Кірыл, праводзіць палітыку Пуціна, а Пуцін не відна, што ён, не бачна, што ён зацікаўлены у кантактах з Ватыканам. Нігдзе ён гэта не паказвае. Але, напэўна, Крэмль маглі раздражняць гэтыя кантакты Лукашэнкі з Захадам і з Грэмам. То бок атрымліваецца, што кіраўнік расійскай праваслаўнай царквы едзе з гэткай інспекцыяй. І нагодай менавіта сталі апошнія кантакты заходнія ці не абавязкова? Ну, я не думаю.
тут можно гадать, всякое может быть, или навряд ці патриарх Кирилл володает такими полномочиями, как нечто там такое конкретно показывать Лукашенко. И он может только что просто своим фактом своего присутности может некий такое нагадать, как бы ускосно, что это все належит русскому свету, а в русском свете головный это Москва. Вот так это может быть. Ну, просто можем так попросту сказать, что патриарх Кирилл метит территорию. Вот как у животному свете некий там драпежник помечает, каб ніхто не зашел за его территорию, так и он ходит по краю этой территории, помечая ее. Вот так это вот таким примерно таким можно разглядать в образе. Але калі казаць пра беларускую праваслаўную царкву, якая падпарадкоўваецца маскоўскаму патрыархату, наколькі ўсё роўна там моцныя вось гэтыя матывы рускага свету і увогуле настрой на карысць Масквы? Ну, розныя ёсць людзі, зразумела. Ёсць такія, што і настроены вельмі, але я не думаю, што гэта такая вельмі распаўсюджаная такая рэч. Гэта як усе беларусы з аднаго боку, нават тыя, што за Лукашэнку, яны не жадаюць ваяваць, і таму Лукашенко все замаганні робіць, каб не уступіць у непасрэдную вайну з Украінай. Так і тут свая специфіка ёсць. І беларуская праваслаўная царква мае сваю специфіку. Тут няма такой мілітарызацыі. Не, ёсць у нейкім сэнсе, але не такая, як у Расіі. Вось, і няма такога, вось, як там наказваюць за тое, што малітву нейкую не чытаў, там не зусім там падтрымаў вайну. Гэтага нічога няма, за гэта не наказваюць у беларускай праваслаўнай царкве. Яна у якім-то сэнсе яна мае такую, асабліва пасля 20-го году, яна мае такую больш падпарадкаванасць рэжыму беларускаму, чым патрыарху маскоўскаму. Вось, і таму яна у нейкім сэнсе больш аўтакефальная, чым была раней. Отец Александр, а ці гэты візіт штосьці значыць для саміх праваслаўных вернікаў? Вядома, што з расійскай праваслаўнай царквою апошнім часам ёсць пытанне нават у тых, хто з'яўляецца прыхільнікам, хто з'яўляецца шчырым вернікам, адносяць сябе да маскоўскага патрыархату. І тут вось апошні скандал з мітрапалітам Іларыёнам, ён заўважна нейкім чынам мог падарваць у тым ліку давер да расійскай праваслаўнай царквы. Нагадаю, што мітрапаліт Іларыён быў затрыманы ў Чэхіі мясцовай паліцыі за пераводжанне парашка белага колеру. Пасля экспертыза даказала, што гэта какаін. Патрыарх Кірыл і Міністэрства замежных спраў Расіі паспрыяла, каб мітрапаліта вызвалілі. Пазней ён як бы і спачатку з-за сексуальнага скандалу мусіў пакінуць сваю пасаду ў Угоршчыне, дзе атрымаў грамадзянства. Пазней пераехаў з Чэхіі, і цяпер яго патрыарх Кірыл саслаў таму нейкую глыбінку ў Бразіліі. І вось вся гэтая гісторыя вельмі шырока асвятлялася, у тым ліку у беларускіх медыях, у незалежных. Дык вось, да вас пытанне, отец Александр, ці гэты скандал і ўвогуле імідж сённяшняй расійскай праваслаўнай царквы нейкім чынам адаб'ецца вось на беларускіх вернікаў, да пытання даверу да расійскай праваслаўнай царквы і да патрыарха Кірыла? Не думаю, што адаб'ецца. Той, хто ведае ўсё, што сабой уяўляе расійская праваслаўная царква, то і так ведае. А хто не ведае, не жадае ведаць, ён не ведае пра гэтага мітрапаліта Іларыёна. І гэта ж такая, у прынцыпе, дробязь. Нейкі там мітрапаліт Іларыён зараз не з'яўляецца какой-то галоўнай фігурай у расійскай праваслаўнай царкве. І таму навогул веруючыя, трэба падкрэсліць, што веруючыя
не асабліва на іх уплывае тое, што як вядуць сябе там нейкія іерархіі. Яны ходзяць у канкрэтную царкву, там моляцца, у них ёсць канкрэтны бацюшка, і там яны гэтым рэалізуюць сваю праваслаўную веру. А там дзесьці там далёка гэтыя людзі ўсе у шапках вялікіх, гэта для іх так проста нешта такое абстрактнае даволі. Гэта такое не вельмі гэта ўплывае. Які там Кірыл, які там Іларіон, гэта не ўплывае. Вось так можна сказаць. А ці ўплывае тады на вернікаў тое, што расійская палітыка, тое, што робіць Расія, мае на ўвазе нядаўныя абстрэлы Кіева-Пячорскай лаўры? Як гэтая падзея ўспрымаецца вернікамі? Ну, таксама, в залежнасці ад таго, як настроены кожны чалавек. Той, хто за Маскву, той, хто супраць Масквы, хто за Украіну, то ведаюць, гэта і так ведалі, што расійскае праваслаўе падтрымлівае Пуціна і гэтак далей. А тыя, хто за, ім падняслі такую версію, што гэта самі ж украінцы падпалілі. Кожны бачыць усе навіны, усе падзеі, што адбываюцца ў свеце, кожны бачыць у сваім ідэалагічным такім свеце. Так што гэта, звычайна, не вельмі так ужо ўплывае. Там прямо паглядзелі навіны і адразу зрабілі нейкія такія пераломныя для сябе погляды. Не, так не бывае. Кожны застаецца пры сваім потымстве. А тое, што Александр Лукашенко сам сябе называе праваслаўным атэістам, ці гэта для Кірыла можа мець нейкае значэнне і ўвогуле ў гэтым кантэксце? Канешне, яны будуць сустракацца, як сустракаліся год таму, таксама ў чэрвені у Менску ў 2025 годзе. А што яму гэта, што ён праваслаўны атэіст? Па-першае, ён даўно сябе так не называе, скажем так. Па-другое, і сам Кірыл, я не ведаю, наколькі ён там веруючы, але не гэта ж галоўнае для яго. І таму ён зусім на гэта не звяртае ўвагу, што ён там, хто там, што там, наколькі ён там веруючы. Яму галоўнае, каб было такое стаўленне добрае да яго, каб гэта его прывячалі ўсюду і дапамагалі ў яго, так сказаць, палітыцы, якую ён праводзіць. Ад імя там Масквы і гэтак далей. Гэта таксама тое, што можа нават, што ён атэіст, а можа нават і лепш, таму што менш там унікае. Гэта атэісту лягчэй паказаць сябе такім знешняга боку такога, як ёсць. Ён не ведае там всякіх закулісных рэчаў. А нават калі ведае, так а што? Гэта не ўплывае ніколькі. Заўсёды ведаеце, як такое, што нават калі какие некие проходят на от імя от православных, заўсёды делегация некая едзе, калі раней з Европы было больше там контактаў, от парламента беларускага заўсёды гэта адказвалі хто? Як вы думаете, якая фракцыя? Фракцыя камуністаў. Камуністы гэта былі такія прадстаўнікі праваславия ад беларускіх парламентаў. Так што гэта вядомая рэч, наадварот не любяць такіх. Яны больш такія савецкія, там больш гэта такое нагадвае, такое былое. Вось, калі ўсё залежала ад дзяржавы. І гэта такой вось такой вот стыль адносін. Ці можам мы тады сказаць, што гэты візіт патрыярха Кірыла, ён будзе маласэнсоўным з пункту гледжання магчымых мэтаў, якія ставіць гэтая паездка для беларусаў і для Беларусі, што ён будзе больш афіцыйным, больш паказальным, так скажем? Ну, нічога не будзе значыць. Гэта проста такая нагода ёсць, нейкі там юбілей, прыехаў там, посвяціўся, паказаў, што пакуль што тут ёсць маскоўскі патрыархат, і ўсё. Нічога такого, звыш такога вялікага, значнага не будзе. І няма гэта нічога такога. Тут і цікавы, дарэчы, момант такі ёсць, пра яго мы пісалі ў хрысціянскай візіі, што патрыарх Кірыл
хто будзе служыць з патрыархам Кірылам, павінны прайсці ПЦР-тэст. Так вось патрыарх Кірыл больш баіцца за сваё жыццё. Можа, яму нагадала тое, што мітрапаліт Філарет наш Вахрамеев, які памёр, па сутнасці, хутчэй за ўсё, таму, што да яго прыйшлі яго павіншаваць, павітаць нашыя іерархі беларускія сінода беларускага. Яны нават тады звярнулі ўвагу, што гэта быў год, калі была такая пандэмія. Яны без усякіх там рэчаў такіх, без масак, без нічога спілкуваліся з гэтым мітрапалітам, а праз кароткі час ён і памёр. Так што яны ўсе баяцца заразіцца, памерці, як звычайныя людзі. Нічога такога у галаве ў іх суперсвятога няма. Перш за ўсё за сваё жыццё, за свой дастатак і за сваё становішча. Вось за гэта галоўнае.